стейкхолдеры гэтага арт-прадукта. Гэта рэжысёр Юрый Семашка, гэта актор і спявак Вячеслав Кміт, які выканаў ролю Федзі. І таксама з намі будзе паэтка, аўтарка песень, арт-менеджерка Дар'я Белькевіч, якая будзе мадэраваць дыскусію. І, безумоўна, вашы пытанні з залі мы таксама вітаем. Народ уже на сцэне. Прывітаем нашых гасцей. Юрый Семашка, Вячеслав Кміт, Дар'я Белькевіч. Привет, Даша. Прывітанне ўсім. Прывітанне. Першае, што хочу сказаць, Юра, гэта геніяльна. Слава, ты легенда. Дякуй. Мне здаецца, нашы гледачы яшчэ мусіць крышачку пераварыць, але я ўжо сёння глядзела гэты фільм другі раз, ну не сёння, а ў прынцыпе. І на вялікім экране, канешне, крыху больш эмоцый узнікае. І у мяне пытанне да Юры. Чаму ты вырашыў скончыць менавіта так? Чаму фінал такі з рэалізму перайшоў у нейкі магічны рэалізм? Ці гэта нейкі сыход ад невыноснай, жорсткай рэальнасці, гэта надзея для гледача, альбо гэта нейкі тупік у сцэнарыі, ці ўсё адразу? А ты лічыш, што швэдер, які прыносіць натхненне, гэта рэалізм, да? Ну, чымсьці. Я паэтка, я магу так думаць. Я разумею пытанне і лічу, што так як гэты фільм аб эскапізме праз творчасць, то такі фінал лагічны, бо мы, як і галоўны герой, збягаем з гэтай жорсткай рэальнасці ў нейкую сказку, у прастору міфаў. Таму не ведаю, мне падабаецца гэты фінал, і калі я яго прыдумаў, то тады я зразумеў, што фільм будзе. Супер. Тады у мяне пытанне да вас дваіх. Як ты выбіраў галоўнага актора? Можа быць, з боку Славы мы паслухаем гэтую гісторыю. Ці быў нейкі кастынг? Слава, раскажаш? Дзякуй за пытанне. Это я так эту гісторыю падаю. Аднога разу мы пазнаёміліся з рэжысёрам Юрыем Семашкам, седзячы ў нашага сябра Косці на кватэры. Сябр Косці, да которого выконвае великую песню про Тиндер «Я тебя ненавижу». А то там няма таких радков. Ну, короче, Lo-Fi Adapter, великий белорусский артист. И мы что-то глядели фильмы, потом пошли выпили, много выпили. Юра пачаў про армейку травіць байкі, як ён любіць. Я пачаў таксама, а я не служыў. Вось я думаю, што такім чынам Юра... Наша знаёмства пачалося з абману. Так. Нет, это просто был... Я адчуў сябе на кастингу, я просто хацеў праявіць свае акторскія здольнасці. Але гэта было дзесьці за год да фільма, да сцэнара, таму гэта не быў кастинг, мы так только пазнаёміліся, і калі я напісаў гэты сцэнар, і я шукаў галоўнага героя, я не ведаў, дзе яго знайду, у Мінску ці ў Варшаве. Вось. І я зрабіў пост о том, што шукаю в інстаграме такі просты кастинг, але ніхто, хто пасаваў бы на гэту ролю, не адгукнуўся, і тады я вспомніў наша знаёмства, паглядзеў выступ на ютубе яго і лічу, што ён падыходзіць, і напісаў яму. Але гэта быў першы і апошні варыянт. Бо калі ён не пагадзіўся, я бы, можа, прапанаваў далей людзям, але ён пагадзіўся, таму я болей не шукаў нікога. Так, і я яшчэ на гэты open call в інстаграме адказваць не стаў, таму што там было напісана ад 27 год, а мне было 21. Не, там было 27 плюс-мінус 5 лет. Так, но я ў любым разе не пасаваў гэтую катэгорію ўзроставую, таму падумаў, ну ладно, не мой дзень. Таму ў фільме 25 яму, вот они 27.
Я думаю, гэта даже лепей, бо 27 гэта як Ну, клуб 27 гэта быў. Ну, але ну, так і відавочна, што лепей 25. Добра, а ты не пабаяўся прапаноўваць Славе гэтую ролю галоўную, ведаючы, што ў яго няма кіношнага досведу зусім? А я не ведаю малады музыка, у якога і ёсць які іграў бы і яшчэ і меў бы акторскі досвед, то гэта не ведаў я такіх людзей, і таму я адразу ведаў, што гэта будзе музыка, бо шмат прыкладаў, калі музыка грае ў фільмах таго ж Джармуша там, или тот же Цой, который одну роль сыграў у фільме, или там з'явіўся у некалькіх эпізодах, вельмі арганічна. Таму я ведаў, што не будзе вялікай праблемы. Вось. Ну, я яшчэ калі пісаў, я ніякай цяжкай гульні туды не закладваў, бо ведаў, że ну, не будзе ў меня такіх, але ну, не патрэбна было то. То есть такой гульні акторскай там не было патрэбна у сцэнарыі. Але яна была ў Славы. Ну, так. Ну, так ну, я мею на ўвазе такіх сцэн, якія патрабуюць шмат досведа акторскага. То галоўнай задачай для Славы было быць естественным, быць сабой і рэагаваць на гэтых ну, персанажаў, якія яго акружаюць. Слава, раскажы, як табе першы раз здымацца ў кіно, што для цябе было самае складанае на здымках, і ці хочаш ты ўвогуле працягваць гэтым займацца? Я сапраўды было цяжка сцэна з ваннай. Давялося распрануцца. Было страшна цяжка, страшна неёмка. Я яшчэ ну, вады баюсь. Таму удвая было неёмка, асаблівасць тое, што нам эту сцэну потом яшчэ давялося пераздымаць. То бок 2 разы мне давялося, это было ультра цяжка, але ну, я конечно, я хочу ну, займацца ўсім і паболей, таму каб хто запрасіў, но я все-таки не маю асноўная дзейнасць, таму я как бы сам захадаў ніякіх не раблю, але калі раптам камусьці яшчэ там спатрэбіцца вось мой типаж, то я конечно думаць двойчы не буду, адразу пагаджуся. Ну плюс было класна, было весело, і мы пасябравалі ўсе. Класна. А сцэна з пагоняй, з якога дубля знялі? Ці было цяжка бегаць? Да не, хутка мы, по-моему, там далі рады. Так, пагоня это не цяжка было, бо там все просто. Просто бегчы трэба, да. Вось размаўляць перед камерай цяжка, а бегчы там, или там жевать сыр, это за Божию, это самое, за милую душу. А для цябе, Юра, якая была самая такая складанасць у здымках фільма? Там... Падаецца, што ўсе здымкі былі для мяне якісь такія складаныя, бо я выконваў шмат роляў, не толькі рэжысёра, і я быў і... сцэнарыста і монтажора? Не, сцэнарыст это понятно, зразумела, але яшчэ і за рэквізіт, і за тэхнічную частку, і мікрафон дзяржаў, атрымаў вельмі, то бок для мяне я потым зразумеў, што ў мяне нейкі ПТСР быў потым пасля здымак, я калі ўспамінаў, у мяне такі але зараз все добра, успаміны добрыя. Клас, я хочу расказаць нашым шаноўным гледачам, што у вас ёсць опцыя падумаць над пытаннем рэжысёру альбо актору, і можна будзе яго задаць. А зараз я хочу вас запытаць пра поспех лебедзінай песні Фёдора Озерова. Фільм паказваюць на фестывалях у Польшы, у Нідерландах, у Карэі. Фільм узяў узнагароду на Берлінале. І яшчэ 2 ўзнагароды ажно на мадрыдскім фестывалі. І
Ці чакаў ты, Юра, такога поспеху ад свайго дэбютнага мастацкага фільма, і ці ёсць увогуле зараз сфармуляваў ты для сябе формулу поспеху? Ну, поспех быў папасть на Берлінале, я лічу. А астатнія фестывалі гэта ўжо такія наступства попадання на Берлінале. Ну, гэта мой першы паўнаметражны фільм, але я зрабіў 7 кароткаметражных, то бок для мяне гэта такі ж фільм, але ну, працяг большы. Таму у меня былі надзеі, што фільм будзе паспяховы, конечно. Але пра Берлінале, пра такія фестывалі мирового ўзроўню, ну, думкі не было, калі мы здымалі, бо не было часу даже подумаць о том, што может быть такі лёс у фільма. Але калі фільм уже быў гатовы, то, конечно, нам некалькі разоў пашанцавала папасться на вочы праграмнаму дырэктару гэтай праграмы «Форум». І, ну, і так, не без нерваў, але у выніку мы патрапілі, і фільм быў завершаны дзякуючы таму, што мы патрапілі, потому што да гэтага мы не маглі знайсці грошы на звук, каб зрабіць гук, і толькі калі мы патрапілі, яны знайшліся. Таму, да, быў гэты поспех на Берлінале. Я не ведаю, мне падаецца, што не існуе ніякай формулы ўспеху. Адна формула — гэта калі ты робіш нешта, што тебе самому падабаецца, і калі ты гэта укладваешся у гэта увесь, і людзі вакол цябе тоже у гэта укладваюцца, то нешта добрае будзе у любым выніку. Клас, дзякуй за адказ. Я яшчэ хацела вас, напэўна, Славы запытаць, як фільм успрымалі за мяжой? Ты вось ездзіў на многія прэзентацыі, якія, можа быць, стрэмныя, цікавыя, дзіўныя пытанні задавалі, і, можа быць, штосьці ты раскажаш, што запомнілася з міжнародных прэзентацый? Так, самы яскравы такой успамін, я на мінулых выходных акурат быў у Нідерландах, паказвалі фільм, і пасля другога паказу падняўся мужчына задаць пытанне і сказаў: а што вас на трасянцы ўсё? Нармальныя? Неужо по-беларускаму не умеете? Я кажу, я думаю, боже, налучить на бульбасрач в Нидерландах. Вот только этого мне не хапае зараз. Ну, я у выніку там нешта ему, ну, отказал, но відавочна, калі он хотел, як бы, меня затроллить, у него отрымалось. Я еще страшно злы был, думаю, боже, ну якая трасянка, ну серьезно, ты про гэта думал, калі глядел фильм, там же шмат всего классного. Вось. Но а наогул, ну, все, конечно, яшчэ одна беларуска таксама ў Нідерландах пасля фільму падышла познаёмиться. Я все хорошо, такая ветлівая, маўляла, вось там добрый день, вот поглядела ваш фильм, там як вас, там як вас. І ў выніку я ее запытаюсь: ну, какая фильм вам як? Она кажа: мне не вельмі спадабалась. И все, развернулась, пошла. Блин, круто, белорусы, вы невероятны. А что тычна, як бы, наших коллег из іншых краінаў, ну, корейцы в захапленні былі, ну, прынамсі, там пасля паказаў былі чэргі па аўтографы не толькі са мной, но и с нашим продюсером Кей Студисом, которого в кадре вообще зусім няма. И, значит, и мы там, значит, были с ним, так сказать, заходние малпочки, с которыми пофоткаться классно. Вось. Но это было здорово. И так само в особливости история про армию, которую я вам рассказал, корейцам в душу запала.
потому что у них же таксама призывная армия. Вось. Ну и что тычна Нидерландов, ну в Нидерландах таксама чуваки, ну, врываются, им, ну, падабаецца. Ну мы ж ездзім яшчэ на такія фестывалі, як бы, ну, акрамя там Берлінале, ну, в основном там незалежного кино там и так далее, где люди любят такого кшталта падыход, и все страшно хвалят, что у нас все по панку, калі все даведаюцца, что мы не будавалі ніякіх там декораций, эти постеры мы, ну, ніяк адмыслова не увешивали, это все просто жилые помешкания, где мы все жили на тыя моманты. Все, ну, были, так сказать, захопления от вот элемента натуральности, реализма. И, ну, гумор яшчэ вот про Шрека разрывная, напрыклад. Реально классно. Юра, а табе што запомнилось больше? Так, что мне запомнилось? Да ничего, это уже просто такие будни Нічого. поспехового режиссера. Не, ну, як... Штосьці... Да, на Бернале тоже, калі Кестутис... Тебя не было, да. Да, так. Я был на Бернале, а слава небу, теперь и он ездит, а я не. Да, Кестутис... Ой, я нічого не пам'ятаю, пробачте. Добра, раз мы вось закранули, узгадалі вашага прадусара, можа быць, вы падзеліцеся гісторыяй, як вы знайшлі сабе прадусараў, як вы увогуле, каму вы прапаноўвалі ідэю фільма, як яе падтрымалі. Ну і, можа быць, штосьці пра бюджэт захочаце распавесці. У меня вельмі цікавая гісторыя, как я нашел прадусара. Мы яго знайшлі, калі мы уже знялі фільм. То бок, калі мы здымалі, то я быў прадусарам. Так сказать, мы атрымалі маленькі грант ад Belarusian Filmmakers Network. Такі конкурс быў сцэнароў. Вось, это некалькі тысяч там даляраў, я не памятаю, вось. І гэты прадусар літоўскі, ён быў у журы гэтага конкурсу, ён чытаў сцэнарый, яму падабалася, але, ну, ён не верыў, што мы здымем фільм паўнаметражны за некалькі тысяч даляраў, вось. Але ён сказаў, што калі яны здымуць, то я, можа, пагляджу і падключуся. І ён паглядзеў і падключыўся. Вось. Але, як я казаў, мы амаль год не маглі знайсці грошы на гук, і толькі дзякуючы Бернале нашлі нямецкіх прадусараў яшчэ. Клас. Вось, калі працягваць тэму гука, я чытала ў некім інтэрв'ю тваім, што на фестывалі вось у Германіі табе не спадабаўся гук нямецкага кінотэатра, так. І ты папрасіў, можа, сам раскажаш гэту гісторыю. Да, ну, там гэта была прэм'ера на Бернале, і мы вельмі чакалі гэтага моманту, але нас паставілі ў нейкі стары кінотэатр, і калі запусцілі фільм, гэта, ну, кінотэатр быў вельмі вялікі, і былі яшчэ гэта балкон, так. І калі запусцілі фільм, то ён так слаба гучаў, і музыка, ну, не працавала ўвогуле, і, ну, я гляджу на нямецкага гукарэжысёра, які наш фільм рабіў, ён тоже такі, типа, што гэта. І калі я падняўся на сцэну, ну, можа, я зрабіў не вельмі добра, бо як такі арганізатары, ну, але я сказаў пра гэта, што штосьці не так з гукам, і, ну, і все. Вся гісторыя, больше нічого. Але ваш фільм пасля перанеслі ў нейкі іншы кінотэатр? Ну, яго не перанеслі. Ён уже быў запланаваны ў іншых кінотэатрах. Гэты кінотэатр вялікі, он для вялікіх прэм'ер. Я не чакаў ад Бернале такой якасці дрэннай, таму я быў вельмі расчараваны. Я сидзеў увесь фільм, і замест таго, каб радавацца сваёй прэм'еры на Бернале, я сядзеў і праклінаў гэтых гукачоў, я не ведаю, хто зрабіў, таму што нам не дазволілі зрабіць тэст гуку, то яны самі робяць, і ты нічога не можаш за гэтым рабіць.
Вось я, ну, як рэжысёр, які рабіў гэты фільм, і я слухаў гэты фільм на слухаўках, ён гучаў добра, і мы зрабілі вельмі добрую працу, але гэтага не было гучна у тым кінотэатры. Это быў першы паказ, і таму я быў вельмі фрустрыраваны гэтай сітуацыі. Ну так, музыка ў фільме грае такую асобную ролю, як актор, як такая прысутнасць увесь час, і сюжэт круціцца вакол музыкі. І якраз я хацела запытаць, як вы выбралі песню, якую будзе выконваць Слава напрыканцы? Чаму менавіта яна? Я ведаю, што яна існавала раней, то бок яна не напісана спецыяльна для фільма. І як вы ўвогуле працавалі з музыкай, падбіралі, кагосьці спецыяльна прасілі, можа быць, кагосьці запрашалі, хтосьці адмовіўся і пашкадаваў, што не даў сваю песню ў фільм? Ну, так вельмі проста, бо мы ўжывалі музыку в фільме тых людзей, якія здымаліся ў фільме. То бишь, калі Слава пагадзіўся, я праслухаў усе яго песні, якія былі ў доступе, і мне падавалася, што гэта песня пасуе больш за іншыя. Яна як і па сэнсу, і па гучанню ідэальна впісалася. Я даже подумаў, што гэта нейкі лёс такі, што мы павінны працаваць, бо песня ложыцца, ну, сцэнар уже быў гатовы, але у песні я знаходзіў нейкія адсылкі да сцэнара, там ёсць пару словаў, якія гучаць. Вось. І калі Паша Гарадніцкі пагадзіўся Мітрафана граць, я праслухаў всю дыскаграфію групы РСП, чтобы выбраць песню. Вот. І тоже я знайшоў гэту песню про петушок, про шапку. Яна пасавала ідэальна, бо тоже про нейкі прадмет адзежы, і нейкі такі сімвалічны, але адсылаючы к более ранняму перыяду гісторыі. Так. Вось. Але Паша не помніў гэту песню, бо яны яе запісалі і ніколі на канцэртах не выконвалі. Яму прыйшлося разучыць яе, але мне вельмі падабаецца гэта ўжыванне гэтай песні. Потым мы шукалі музыкантаў, якія там на рэпточке граюць, і я спытаў у Славы, можа, есть якая група, і есть сербскі нож. Вось. І калі мы знялі іх, потым я паслухаў сербскі нож, і калі іх шукаў песню для тытраў, я зразумеў, што гэта тоже ідэальна пасуе, бо па сэнсу і па словах это ўсё такая вось нейкая рандомная троху, але вельмі інтуітыўная, але все, мне здаецца, вельмі добра легло. Слава, скажы, калі ласка, ты калі граў сваю ролю, ці ты імправізаваў, ці неяк уплываў на здымачны працэс, ці больш слухаў Юру як рэжысёра? Як табе вось гэта ўсё? Я, зноў ж такі пазбаўлены усякага досведу, і з Юром мы на той момант яшчэ былі незнаёмыя амаль, лічы, таму было б дзіўна, калі б я там пачаў там нешта сваё прыносіць. Таму я стараўся слухаць, што Юра кажа, стараўся фармальна, зрэшты, ўсё рабіў. А это ж выглядае фільм як цэлая, да, карціна, а мы ж здымалі маленькімі урыўкамі, падчас которых я не то чтобы асабліва нешта рабіў. І мы яшчэ здымалі не ў храналагічным. Да, яшчэ не ў храналагічным паслядоўнасці. Што для Славы, я думаю, незразумела было. Так я абсолютно я вообще не разумел, што мы
мы здымаем дзе? Здымаем апошнюю сцэну, а потым першую. Так, я сценар прочитал, вядома, один раз, но вядома, не запомнил. Я вот этими маленькими урывками абсолютно какой-то коллаж. Что почем, какое спотканне, девчонка, Тиндер, что этот, и як его... І таму да, конечно, все рабіў, што мне скажуць, нават не до конца як бы разумеючы, што из этого выйдзе, но там пару разоў нешта там лішні раз сказал дзякуй, і аказалось, што вот такая есть таксама рыса характера у Фёдора Озерова, што он нават калі яму что-то тупое кажется, он говорит дзякуй. Такой трошки на спектре. Мне яшчэ спадабалася ў фільме, ну можа прыдумляю, вы мне скажыце, што было шмат нейкіх такіх адсылачак унутраных у фільме, то бок швэдер з рамонкамі. Там рамонкі растуць з раны, анімацыя з рамонкамі. Пасля... Там яшчэ туалетная папера так, з рамонкамі. я хацела сказаць. Я вот зараз другі раз глядзела такой, блин, нават сюды. І яшчэ, вось вы мне скажыце, гэта было так задумана, ці я таксама прыдумляю. Вось фильм называется «Лебединая песня» Фёдора Озерова, а як бы антагонист, так скажем, Фёдора Виталий Орлёнок. И то бок як бы Фёдор як лебедь, это Виталик як Орлёнок, и вось у іх такое... Такое супрацьстаянне. Не, гэта абсолютно рандомны. Я просто шукаў некае тупое прозвішча. Прабачаюся, если хтосьці мае прозвішча Орлёнок, але я так рандомна. Виталий, хто Виталий Орлёнок? Я заўсёды прыдумваю вельмі хутка імёны, я просто бачу, так і прыдумаў Митрофан. Я не ведаю, чаму, але потым я такой, вау, это же некая старославянская, там есть эта тема про западнікаў славянафілаў, я такой, вау, так вот откуда. Але калі я прыдумваю, гэта вельмі хутка, я просто падабаецца як гучыць і для персонажа там, і все, забыл про гэта. Таму Виталий Орлёнок просто вельмі смешна. Асабліва, калі кніга называется «Орфей и Everybody», Виталий Орлёнок, ну это... Может, это творчы псевдонім, мы ж не ведаем, што ён насамрэч. З мікраспасылак яшчэ калі хтось абры заўважыў, там калі Митрофан в шафе рыцца, там вырезана іскра, што ў перакладзе на ангельскую мову Тиндер. Вау. Ну, кстати, гэта реальная хата, в которой я жыў першы год в Варшаве. Вось, і она такая вся ў савецкіх газетах нейкіх, таму там было вельмі добра здымаць некую постсавецкую рэальнасць. То есть мы тоже нічога там не клеілі на гэтай шкафы или на что там. Вось калі мы закранулі тэму антагоніста, так скажем, галоўнага героя, можа быць, штосьці вы пра яго раскажаце, як вы яго абіралі. Ён, вот я не знаю, для мяне, як для глядачкі, вось ён ну так цудоўна, мярзотна сыграў. Ну, гэта талант Алексея Любченко, які сыграў гэтую ролю. І Алексея ведаю яшчэ з Мінску, ён агучваў мусорную галаву ў маім кароткаметражным фільме, вось, аднайменным. І тады мы пазнаёміліся так троху, вось, і ён, я не ведаю, хтосьці з тутэйшага тэатра пабачыў мой пост пра кастынг, вось, і яны так друг адзін аднаму перадалі гэтую навіну, і в тым ліку Лёша прыйшоў, і ну, я не вельмі добра бачыў яго спачатку ў гэтай ролі, але калі мы трохи паспрабавалі і мы зрабілі нейкі яму лук такі крынжовы, вось, гэта шапка, валасы. Лёша абсалютна нармальны у жыцці чалавек, потому гэта акторскае преображение, так сказаць. Вось. І ну, мне, я калі пісаў гэтага персонажа, я вельмі смеялся. Так. То есть это было вельмі смешно, бо ён олицетворяе нейкіх таких кринжовых иногда обожателей, я не ведаю, як гэта. Вось. Я некалькі людзей сустракаў таких вот у сваім жыцці,
і не ну і людзей, якія пішуць дрэнныя вершы і але лічаць, што яны Геніальна. ну так ну добрыя як мінімум. Вось таму гэта было вельмі здорава прыдумваць этого персонажа. Не ведаю, ці закладалі вы такую ідэю, але тут паказана такая творчая маніякальнасць з двух бакоў. То бок, па сутнасці гэта адно і тое ж. То бок герой славы Фёдар, ён маніякальна шукаў свой швэдар і там пайшоў на такое спатканне, рыўся ў чужых рэчах. І з іншага боку атрымліваецца Віталій, ён таксама творчы маніякальны чалавек. Ну і ён, надзеўшы швэдар, як мы зразумелі, губляе свой ірацыянальны страх і ножычкам пад рэбра, да. З дзяўчынай. І, дарэчы, тут таксама, я калі дайшла да гэтага моманту, калі праглядала, я думаю, атрымліваецца, што саундтрэкі сербскага ножа, і тут такая сцэна з ножом. Вау. Юра, ты геній! Вау. Я Я працягваю узнаваць нешта новае пра свой фільм. Гурт так і сербскі будзе. мультитул. Там яшчэ ёсць нейкія ссылкі, я помню. Ну, но самое великое, я не скажу, это Стас сербского ножа про Шведер, что альбом я наслухал. Не будем их это говорить. Але мне, ну, это такие. Вось. Наконт гэтага персонажа, мне падабаецца, што яны просто мне падабаецца вот прыдумваць такіх персонажаў, якія адлюстроўваюць аднаго, так. І бо ну, для Фёдора я лічу, што самы галоўны страх это быць Віталіем, што ён ну, тоже робіць што-то, але гэта таму ён і вызывае у яго такі ну, крынж, так і непрыемна, бо ён разумее, што ёсць людзі, якія робяць нейкую творчасць, якая не адгукаецца нікаму, але яны слепа і апантанна гэта робяць, таму ён заўсёды задае сабе пытанне, можа я такі ж, як ён, таму гэтыя страхі, яны як снежны ком у яго душы ведае. Вось. Але Віталій, у яго няма рэфлексіі, мне падаецца. Или яна ёсць, яна дзесьці там вельмі далёка, і яна ператвараецца ў нешта як нейкія агрэсію, можа. Ну, як у многіх фанатаў, якія забіваюць там, не ведаю, сваіх куміраў. Мы ведаем прыклады з гісторыі, таму ёсць нейкая такая как бы гра, нейкі такі вот ад любві да ненавісці. У нас засталося 5 хвілінак. Магчыма, выспелі пытанні залі, ага. Добрый вечер. Добре. Так, дякую за фільм. Одно пытанне кароткае, другое сур'ёзна вось глядзела, не могла зразумець. Першае, то спачатку, ну наконт імёнаў, то спачатку было імя Фёдора, пасля быў Слава, ці ўсё ж таки пад Славу падабралі імя Фёдор, бо мне так настолькі натуральна адно другому адпавядае. Я так разумею, спачатку Юра напісаў сцэнар, У сцэнары ўжо было напісана імёны, імя. да. Так. Это проста. А другое складанае. У ідэі фільма ўсё ж таки гэта ўсё адбываецца ў Варшаве ці ў Беларусі? Чаму, задаю пытанне, бо як бы у Варшаве была шмат, і там часамі таксама жыла, то бок вядома амаль усе кропкі, дзе гэта здымалася, але калі памерла Ніна і там Амон, мяне трошкі выбіў з кантэксту краіны. Ну, я не ведаю, што адказаць на гэта пытанне, бо мы вырашылі, калі пісаў сцэнар, пісаў яго ў Мінске, бо не ведаў, дзе мы будзем здымаць, і калі я вырашыў, што здымаць лепей у Варшаве, бо зразумела, чаму, бо ёсць сцэны на вуліцы, то небяспечна было б здымаць у Беларусі. Вось, таму, але мы не мелі тых магчымасцяў, чтобы зрабіць Варшаву падобнай да Мінска, таму мы
просто забілі і вырашылі, што ж гэта будзе нейкая такая прастора, вось, нешта паміж, бо у фільме нет ні аднаго паляка, ну, есть нейкія надпісы, не можна убачыць, але ну, нішто не выдае там Польшу, вось, а рэальнасць такая, яна мінская, беларуская. Але я вырашыў, што агучваць, што гэта Мінск, гэта было бы асабліва для тых, хто жыве на Варшаве, гэта было бы нешта незразумелае. Але разлічваліся за швэдар беларускімі грашыма. Ну так, але Сигареты польскія курім. так, тут некая такі Падваенне Шрёдінгера. асобы. Ну, я думаю, Нічого Называем не так. Мінск, не Я Варшава. думаю, что это просто не істотно з пункту гледжання того, что ну можа у Менску, можа у Віцебску, можа там у Вільнюсе, у Рызе, Таллине, да дзе заўгодна зрэшты. Это Ну і там, гісторыя- де є ОМОНовці ще. Ну, Ну гэта не Зразумела, істотна, а як вот- называецца канкрэтна там сілавое гэта сілавая не, ну структура. тут мне падаецца, што гэта важно, што гэта Реально? именно Окей. протесты. Твой фильм. Протесты, і яна загінула именно у не вельмі бяспечнай стране, бо але я не ведаю, як замежнікі адчуваюць гэта. Можа, нават у еўрапейскіх краінах ёсць праблема з паліцыяй, не ведаю. Да паўсюль ёсць. Карейцы сказалі, вот нібыта у нас здымалі, ну сур'ёзна. Не, ні разу. Там шыльды Не, яшчэ ні разу. былі. Для мяне гэта было настолькі Варшава і ўсе гэтыя элементы старых гэтых кватэр постсавецкіх. Для мяне было абсалютна зразумела, што гэта Польша, і вы хочаце гэта падкрэсліць. Ну, шмат фільмаў здымаюцца не там, дзе яны, але яны маюць грошы, чтобы на кампутары потом замазаць. Там ні адзін фільм не здымаецца, ну амаль што ні адзін фільм амерыканскі не здымаецца там у тых гарадах, пра якія яны там распавядаюць. Яны ў Канадзе танней здымаць, таму яны большую часть здымаюць Канадзе, але нам не перашкаджае глядзець гэтыя фільмы і лічыць, што гэта там нейкі Бостон, Нью-Йорк. Таму я лічу, што чым горш, да, што ў нас няма грошай, чтобы там сіні экрану там паставіць, чтобы не замазаць гэтыя нумары. Ну, я не ведаю, мне не перашкаджае гэта глядзець, і калі б я глядзеў як глядач, я бы амаль што не заўважыў бы гэтага. А калі я не жыў у Варшаве, так я ўвогуле бы думаў, што гэта можа нейкі беларускі горад. Вось я калі глядзела, для мяне гэта было неістотна. Я крыху, калі вось былі беларускія грошы, я такая, ага, так гэта Мінск, гэта Польша, гэта што? Але калі ўжо я зразумела, якая будзе канцоўка, вось нерэальная, то гэта ўжо настолькі неважна, што гэта проста прастора, у якой ўсё адбываецца. І наколькі гэта Варшава, наколькі гэта Мінск ці Бельск-Падляскі, мне здаецца, што гэта не так важна. Ну, замежнікі, хто не з Польшы, не з Беларусі, яны у сваіх рэцэнзіях пішуць, што гэта якія атмасфера Мінску і мінскіх там панелек. Я не ведаю, як яны гэта Дзе они там панельку? Але наш фільм же не толькі для беларусаў, не толькі для палякаў. Фільма больш гледачоў цяпер у іншых краінах, таму фільм для ўсіх і кожны лічыць па-рознаму. Добра, ёсць яшчэ пытанне в зале? Тады у мяне ёсць одно пытанне яшчэ на завяршэнне. З аднаго паста ў Фейсбуку я даведалася, што у тебя ёсць новая ідэя для новага праекта, і ты шукаў фінансаванне. Пакуль не знайшоў, але, можа быць, ты мог бы крышачку падзяліцца з намі, што гэта мусіць быць, дзе б ты хацеў гэта здымаць, ці будзе здымацца Слава? Ну, это троху занадта рано, бо я шукаў грошы, каб пісаць сцэнар. Вось, а так як я іх не знайшоў, то праца замарозілася, то сцэнара яшчэ няма, і распавядаць пра гэта рана, бо щоб не спугнуць гэта ідэю, вось. Але што магу распавесці? Ну, гэта будзе
фільм, але ну, я мам надзею, што будзе больш грошай, больш бюджэт, чым у лебедзінай песні. Вось, але я ведаю, што і не будзе шмат, таму гэта будзе пра тут і зараз. То бишь я жыву пад Варшавай і 3 гады ў Варшаве пражыў, то бишь гэта будзе нейкая гісторыя адбывацца з такімі беларусамі у Польшы. Але ну, залежа ад таго, як будуць справы з войскамі, бо рабіць так жа, як мы гэты фільм рабілі за пару тысяч даляраў, не мае ніякага сэнсу, бо навошта рабіць першы фільм, калі ён мае поспех, і гэта не даеце магчымасцю рабіць далей на нейкім вышэйшым узроўні, то не мае ніякага сэнсу працягваць рабіць і зноў выконваць мільён іншых абавязкаў на пляцоўцы, яшчэ адзін ПТСР заработаць. Вось. І это сказваецца на фінальным выніку, бо калі ты сканцэнтраваны только на рэжысуры, то тебе лепей атрымліваецца это. Бо калі ты постоянно думаешь про кроў, где взять кроў, где взять нож, яшчэ штось, ты уже настолько стомлены, что не можешь там лишь дадатковый дубль зарабіць. Вось, і лічу, што і так сойдзе. Вось, таму я хацеў бы зрабіць фільм на нейкім, не як там еўрапейцы робяць свае дэбюты за мільёны еўра, але хаця б за больш троху. Вось, таму я падаюся, но пока няма з гэтага ніякага выніку, а працаваць за бясплатна ўжо як пасля, это не сур'ёзна. Зычым вам поспеху. У нас уже сканчаецца час, і я просто хочу вам падзякаваць цытатай з фінальнай песні. Как же хорошо, что вас произвели. І мы можам насолоджвацца мастацтвам тут і зараз. Дзякуй. Дякуй. Ой, давай. Ну да. Сербскі нож. Гурт называецца «Сербскі нож». Слава. Я написал сам. Это яго песня. Так, да, моя. На Spotify ўсё ёсць. Але можете мне асабіста заданаціць. Дзякуй. Дзякуй вялікі удзельнікам нашай дыскусіі. Дзякуй яшчэ раз, прывітаем апладысментамі. Дзякуй. Шановныя сябры, у нас перапынак да 5. Падчас гэтага можете рабіць все, што вам прыйдзе ў галаву. Там ёсць кніжкі, там ёсць мерч, можна перакусіць, можна штосьці выпіць. А мы чакаем вас тут о 5, і будзе 3 блока. Будзе паэтычны стендап Віталя Рыжкова, гітара, швэдер, вогнішча. Будзе урачыстая цырымонія ўручэння ўзнагарод прэміі імя Міхала Анімпадыстава, а таксама у фінале 30-го юбілейнага фестывалю «Бардаўская восень» будзе выступ музычнага гурта «КМІД Ансамбль». Калі ласка, запрашаем вас.